Старажытная белакаменная царква, жылыя пабудовы ўздоўж абарончай сцяны і наўкола. Прыкладна так выглядала цэнтральная частка Пінска ў 13-14 стагоддзях. Макет гарадскога дзядзінца і яго наваколля стварыў навучэнец індустрыяльна-педагагічнага каледжа Яўген Карпенко. Сделан он по материалам из книги Лозицкого «Пинск XVI века». В нем было больше материала именно письменного. Из такого наглядного, из планировки было предоставлено только примерные очертания ландшафта, две улицы главные. Здесь находился самый большой рынок в городе. Также церковь была здесь на рынке этом. По рву этому приходили ладьи, чтобы выгружать товар на рынок. Матэрыялам для макета паслужыў звычайны упаковачны гофракартон. На ажыццяўленне задуманага спатрэбілася 3 тыдні. Работа тонкая і скрупулёзная. Некаторыя фрагменты менш за сантыметр, а іх яшчэ і правільна сабраць трэба. Карпець над праектам Яўгену Карпенко дапамагаў педагог-арганізатар каледжа Галина Кубышкина. Была объявлена областная выставка Дома технического творчества, и мы решили в ней поучаствовать. Появилась такая идея сделать макет древнего города. Казалось сначала, что это просто, быстро справимся, отдадим макет. По большому счету мы где-то недели 3 делали, задерживались после работы. У выніку атрымаўся макет, які краязнаўчаму музею не сорам падарыць. Але пакуль аўтар не спяшаецца. Плануе макет удасканаліць і зрабіць яго летнюю копію са старажытнай ладдзёй на вадзе. Сваю гістарычную рэтраспектыву будучы тэхнік-механік дрэваапрацоўчай прамысловасці прысвяціў году малой радзімы. Акрамя творчасці, як і мовіць па прафесіі, Яўген займаецца фотаздымкай, музыкай і нават вучыцца ўласнаручна ствараць музычныя інструменты. Такіх таленавітых і апантанных юнакоў менавіта ў пінскай індустрыйцы нямала. У 10 творчых аб'яднаннях тут займаецца больш за 100 чалавек. Любительский, изготавливаем различные поделки, изделия. Во-первых, это для себя колоссальный опыт, то есть работа с множеством различных инструментов, с деревом. И в целом работа с древесиной, она доставляет колоссальное удовольствие. Плённы талент навучэнцаў і педагогаў каледжа ўжо не раз адзначалі на прафесійных выставах. У канцы сакавіка стартуе абласны этап традыцыйнага маштабнага конкурсу творчых праектаў сярод навучальных устаноў Беларусі. У пінскім філіяле Брэсцкага універсітэта спадзяюцца, што іх праект будзе мець поспех. Тацяна Будгусаім, Анастасія Цыкун, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».